Фінальную частку тыдня мабільнасці ў Віцебску арганізавалі ў парку Тысячагоддзя. Экалагічная акцыя сабрала сотні гараджан. Тут зладзілі спаборніцтвы па скандынаўскай хадзе і велапрабег для школьнікаў. Працавалі тэматычныя пляцоўкі праваахоўнікаў, ратаўнікоў і дзяржаўтаінспекцыі. Побач размясціўся і фудкорт. Прыемным сюрпрызам для гараджан і гасцей горада стала выстава электрамабіляў, дзе любы жадаючы мог узяць экалагічны транспорт на тест-драйв. Я решил отказаться от автотранспорта и решил пересесть на велосипед. Это очень здорово, принять участие, общаться со своими друзьями, встретиться и получить заряд бодрости. Я в прошлом кандидат в мастера спорта по велоспорту, чемпион республики, первого проводимого марафона в Беларуси. Сегодня мы проходили дистанцию 1100 метров. Было под конец чуть сложно, но выжили все по максимуму. Все нам очень понравилось. Для природы это очень актуально, потому что загрязнение воздуха это вредит здоровью людей. И поэтому сегодня надо было, чтобы люди ходили побольше пешком. Завяршыла акцыю «Дзень без аўтамабіля» ў Віцебску урачыстая цырымонія ўзнагароджання ўдзельнікаў конкурсаў і спартыўных спаборніцтваў, а таксама падвядзення вынікаў тыдня мабільнасці, які сёлета прайшоў у Беларусі ў 17-й раз.